HBO нарэшце раскрыла, хто сыграе галоўную тройцу ў доўгачаканым серыяле па кнігах Джоан Роулінг. Знаёмцеся: Гаррі Дамінік Маклафлін, Герміёна Арабела Стэнтон і Рон Алістер Стаут. Пошук актораў быў сапраўднай феерыяй. На ролі прэтэндавалі больш за 32 000 дзяцей з Брытаніі і Ірландыі. Кожнага прасілі запісаць відэа, кавалачак літаратурнага чытання і трошкі пра сябе ды свайго блізкага сябра, бабулю ці ката. Хто гэтыя новыя чараўнікі? Дамінік Маклафлін, 11гадовы шатландзец, ужо паспеў зняцца ў серыяле «Gifted» і «Grow», а таксама сыграў у «Макбеце» разам з Ральфам Файзенам. Навучаецца ў перформанс-акадэміі Скотланд, дзе, як кажуць, з самага пачатку ведалі, гэта наш Гаррі. Арабела Стэнтон таксама 11 гадоў, ужо мае досвед Уэст-энду. Згуляла Матыльду ў мюзікле «Матильда the Musical» і выступала ў «Starlight Express» у ролі наратаркі. Яшчэ і ў Букінгемскім палацы выступала. Алістер Стаут самы загадкавы строг, вядомы пакуль што толькі рэкламай бульбы. Але хто сказаў, што з вячэры з бацькамі не вырастаюць сапраўдныя героі? У яго няма тэатральных дасягненняў, затое шчыры погляд і шанец быць Ронам, які, дарэчы, таксама заўжды быў звычайным хлопцам у незвычайнай кампаніі. Рэжысёр Марк Майлат і шоуранерка Франчэска Гарденер адзначылі, што працэс быў доўгі, але плённы. Гэтыя трое сапраўднае адкрыццё, іх харызма і талент пераўзыходзяць усе чаканні. Чароўныя гісторыі не старэюць. HBO марыць распачаць новае дзесяцігоддзе поттераманіі. Калі раней мы глядзелі на Поттера праз, страшна, што я такое скажу, рэтра-фільтры 2000-х, то цяпер прыйшоў час для новага пакалення з 4К і Diversity. Пакуль невядома, хто адыграе, напрыклад, Драка Малфоя ці Волдэморта. Але галоўная трываласць цэнтру. Спадзяемся, што ён у надзейных руках. Як і гледачы новай кіназнічкі, сёння я, Віталь Аляхновіч, раскажу вам пра галоўныя прэм'еры, серыяльныя прэм'еры траўня. Што кінакрытыкам спадабалася, на што варта звярнуць увагу, а што лепей абмінуць. Пачынаем. Вы калі-небудзь чулі, каб у серыяле галоўны герой усё яшчэ называў свой пісюн Ральфам? А вось у гэтым так, але не спяшайцеся круціць вачыма. Forever гэта не проста чарговы падлеткавы серыял з пацешнымі жартамі і перабольшанымі эмоцыямі. Гэта далікатная гісторыя пра першае каханне, якое адчуваецца так, быццам адбылося і з вамі, і учора, і сёння. Серыял пераносіць падзеі арыгінальнага рамана Джуді Блум 1975 года у Лос-Анджелес 2018, дзе галоўныя героі чарнаскурыя падлеткі Джасцін і Кіша. І ведаеце, што, гледзячы на водгукі крытыкаў, гэтая пара заваёўвае прыязнь з першага погляду, настолькі яны сапраўдныя. Саундтрэк асобны герой серыяла. Хіп-хоп і R&B адгукаюцца кожным біццём сэрца, робячы сцэны яшчэ мацнейшымі. Камера любіць гэтых герояў, а рэжысура дае ім дыхаць інтымна, шчыра, жыва. Серыял расцягнуўся на 8 гадзінных эпізодаў. Некаторыя крытыкі адзначаюць, што цягнуцца яны ў сам раз назве серыяла, бясконца, як апошні урок матэматыкі. Але гэта можна дараваць, бо сэнс, цеплыня і сумленнасць у ім на вагу золата. Расказваюць пра рэўнасць, ніякаватасць, супярэчнасці і пагадненні. Важныя тэмы, як уплыў соцсетак на падлеткаў, тут раскрываецца без маралізатарства, але з павагай і глыбінёй. Адзін з крытыкаў называе серыял ідэальнай процівагай найгоршаму варыянту «Adolescence», брытанскаму чатырохсерыйніку «Падлеткавы ўзрост». Але ці варта глядзець? Калі хочаце пабачыць, як першае каханне можа быць і мілым, і складаным, і смешным, і трагічным, то гэта серыял для вас. Forever гэта як той першы пацалунак, ніякаваты, трохі нязручны, але такі, што не забудзеш ніколі.
Перапынак на кароткую рэкламу мяне. Я Віталій Ляхновіч і нядаўна запусціў сайт, які вас запрашаю наведаць. Там можна знайсці тэхнадайджэст «Невідзік», тэкставыя версіі, відэа з дадатковымі матэрыяламі і крыніцамі, асабістыя запісы з закрытага блогу. Там жа можна падтрымаць мяне ў стварэнні кантэнту, як гэта ўжо робяць іншыя спонсары каналу. У прыватнасці Мова Кропкахау, Дмітрый Суднік, Хімік 94, Алексей Гулеў, Алесь, Алексей, Яўген Барановскі і Венте ID. Выказваю ўсім шчырую падзяку. Уявіце сабе робата, які мог бы вас абараніць, а мог бы і закатаць у асфальт. Але найбольш хоча, каб яго проста пакінулі ў спакоі глядзець серыялы. Гэта Мёрдэр-бот, і ён, скажам шчыра, ідэальны галоўны герой для нашага часу. На Apple TV+ прыляцеў новы серыял, дзе цынічны, але вельмі глыбокі кібарг з баявымі магчымасцямі і душэўнай траўмай спрабуе зразумець чалавецтва. І хоць яму было б лягчэй іх усіх ліквідаваць, ён чамусьці працягвае слухаць, дапамагаць і нават перажываць. З водгукаў крытыкаў вынікае, што Скарсгард грае Мёрдэр-бота так, быццам сам злазіў з канвейера з напісанай на спіне інструкцыяй «Не чапайце, інтраверт». Яго выкананне – гэта сумесь сухога гумару, скрытай уразлівасці і незвычайнай цеплыні. Так, нават у машыны можа быць мяккае ядро. Сцэнарысты смела жангліруюць жартаўлівымі рэплікамі і падлеткавым экзістэнцыяналізмам. Гэта трошкі такі Сайнфілд у космасе. Але дастаткова і крытычных водгукаў. Тым, хто чытаў кнігі, можа падацца, што ўсё занадта спрошчана і глыбіня вобразу страчана на карысць вонкавага эфекту. Так, гэта, дарэчы, знята па кнігах. Першая палова сезону як загрузка Windows XP на старэнькім ноутбуку. Нешта адбываецца, але што пакуль што не зразумееш. Частка гумару даволі прымітыўная, на ўзроўні робат паблытаўся ў чалавечых эмоцыях. Такое мы бачылі 100 разоў і чыталі столькі ж разоў. Мёрдэр-бот – гэта серыял пра тое, як складана зразумець чалавека, асабліва калі ты не чалавек. Гэта крыху іранічная, крыху далікатная, а часамі вельмі кранальная гісторыя, дзе галоўны герой хоча толькі аднаго – каб ад яго ўсе адчапіліся, як і ўсе мы. А калі сур'ёзна, гэта шоу не ідэальнае, але па-свойму зачароўвае. І калі вы раптам шукалі нешта паміж зорнымі войнамі і офісам, дзе галоўны герой кіборг, то вы трапілі туды, куды трэба. Серыял The Four Seasons – гэта як паехаць з даўнімі сябрамі на адпачынак 4 разы на год. Так робяць 6 сяброў, 3 пары, якія граюць між іншым Стів Карел, Тіна Фей і Уилл Форте. Адна пара расстаецца, і гэта ўплывае на ўсю кампанію, якая спрабуе трымацца. У выніку атрымліваецца спалучэнне белага лотасу без трупаў і залатых дзяўчынак толькі ў мужчынскім варыянце, дзе ўсё круціцца вакол сяброўства, шлюбу, надзеяў і крызісу сярэдняга веку. Што кажуць крытыкі? Плюсы відавочныя. Акторскі састаў проста выдатны. Хімія паміж героямі працуе на ўра. Шмат хто азначае, што серыял асабліва добра раскрывае дробныя рэчы, якія могуць паступова разбурыць адносіны. Тіна Фей і Уилл Форте, як сямейная пара, выглядаюць вельмі натуральна і пераканаўча. Адчуваецца гадамі напрацаваная далікатнасць і прыхаваная злосць. Але ёсць і мінусы, зразумела ж, якія сустракаюцца амаль ва ўсіх рэцэнзіях. Галоўная праблема – серыял не такі смешны, як чакалася. Многія крытыкі пішуць, што пры такой камандзе таленавітых людзей вынік крыху расчароўвае. Кажуць, што сентыментальнасць перамагае саціру, тэмп павольны, сюжэт часам зацягваецца. Агульнае ўражанне такое – нешта старамодна прыемнае, але без яскравай разынкі. Не хапае выразнасці. Усё нібыта правільна, але ў выніку проста нармальна. Як салата без смятанкі, але з алівай. Са смятанкай смачней. Тым не менш, для аматараў Тіны Фей і Уилла Форте дыялогаў з душэўнай іроніяй і камедый пра сталых людзей, якія ўсё яшчэ не ўсё зразумелі, гэта добры варыянт на вячэрні прагляд з келіхам віна і, можа, крыху цярпення. Покер Фейс – гэта любоўны ліст да старога добрага серыяла «Коломбо».
толькі з дзікавата шармавітай жанчынай, якая ўмее распазнаваць хлусню і бегае па ўсёй Амерыцы, разгадваючы загадкі. У кожнай серыі новае злачынства, новае асяроддзе і новы зорны госць. Тут будзе і Джанкарла Эспазіта, і Біджэй Новак, і Кейці Холмс. Спіс госцевых зорак сапраўды доўгі. Гэта як дэтэктыўны фестываль з морам кінаабаяльнасці, дзе ўсё трымаецца на гумары, маральным нерве і асабістай харызме Наташы Ліён. Пра плюсы крытыкі пішуць практычна аднагалосна. Серыял захаваў сваю свежасць і кінематаграфічнасць. Нягледзячы на тэлевізійную формулу, серыі выглядаюць як міні-фільмы. Наташа Ліён па-ранейшаму выдатная ў галоўнай ролі, а госцевыя злачынцы проста цукерка-конік. Многія адзначаюць, што гэта старае добрае тэлебачанне ў новай упакоўцы. Але, зразумела ж, ёсць і мінусы. Некаторыя крытыкі кажуць, што другі сезон трохі прасядае ў параўнанні з першым. Формула пачынае паўтарацца, механіка эпізодаў становіцца прадказальнай. Адзін рэцэнзент нават пазначыў, што серыял пачаў больш нагадваць звычайнае тэлебачанне на стрымінгавай платформе, а не тую гібрыдную рэч, якой ён быў спачатку. Але не пераймайцеся, большасць згаджаецца, што гэта ўсё роўна добры серыял. Рэжысура і сцэнарый па-ранейшаму на ўзроўні. Як кажа адзін крытык, некалькі кочак на дарозе не перашкаджаюць другому сезону быць вартай паездкай. Калі вам падабаецца назіраць, як няправільныя людзі трапляюць у няправільныя сітуацыі, калі вы любіце класічныя дэтэктывы з сучасным падыходам і не баіцеся трохі прадказальнасці, то Покер Фейс вас чакае. Пустыня, 1972 год, амерыканскі паўднёвы захад. Джош Холлоуэй – няхайны шафёр з рэтра-харызмай. Рэйчэл Хілсон – першая чарнаскурая агентка ФБР, што хоча разваліць злачынны сіндыкат. Разам яны складаюць дзіўную, але жвавую каманду ў серыяле, які спрабуе сумясціць аўтарамантыку, крымінал і пост-лостаўскую харызму Холлоуэя. Галоўны плюс – гэта Джош Холлоуэй. Усе адзначаюць, што ён проста народжаны для тэлебачання і ўмее прыцягваць гледачоў. Ён не столькі грае, колькі існуе ў стылі прыгожы хлопец у праблемах, і гэта працуе. Прадюсер Джей Джей Абрамс нават адкрыта прызнаўся, што ствараў серыял спецыяльна пад яго. Хімія паміж Холлоуэем і Рэйчэл Хілсон таксама працуе выдатна. Ёй хочацца справядлівасці, яму хочацца выжыць. Глядзець, як яны грызуцца і вучацца давяраць, частка задавальнення. Дадаем сюды атмасферу амерыканскіх 70-х, музыка, касцюмы, машыны, камера на нізкай высадцы знізу ўверх. Усё працуе на стыль, але ёсць і, зразумела ж, праблемы. Многія крытыкі кажуць, што серыял сам не можа вырашыць, чым ён хоча быць – забаўнай паездкай ці сур'ёзнай драмай. Адныя пішуць, што ён сыплецца, калі спрабуе стаць сур'ёзным, другія, што падобны на серыял «Паход Уилс», але з рэйтынгам 18+. Пагоні на машынах, дарэчы, не ўсіх уразілі, адбываюцца на пустых вуліцах і не запамінаюцца. Сюжэт як пыл у багажніку, шмат, але без цяжару. За прыгожымі кадрамі часта стаіць пустэча. Шоу хоча быць вялікім, феміністычным, інтрыгуючым, сацыяльна важным, але перагружаецца і губляе пульс забаўляльнасці. «Дастер» – гэта відавочна серыял, створаны пад акцёра, і калі вам падабаецца глядзець, як Джош Холлоуэй круціць руль і шэпча з прыжмуркам, як кот да смятаны, гэта будзе ваш шлях. Ён не прэтэндуе на глыбіню, але як лёгкая забава на вечар цалкам сыдзе. Галоўнае, не чакайце ад яго глыбокага сэнсу ці рэвалюцыйных паваротаў сюжэта. Троху рэтра-хаосу з тачкамі, ФБР там, крымінал, па конях. Не шэдэўр, але ў нядзелю вечарам разгрузіць галаву можна. У скляпенні шатландскай паліцыі ў Эдынбургу сярод закінутых спраў у ссылцы сядзіць таленавіты, але невыносны дэтэктыў Карл Мёрк. Пасля трагічнай страляніны, дзе яго напарнік застаўся паралізаваным, яго зніжаюць у склеп у прамым сэнсе. Тыповая сітуацыя, дай чалавеку бессэнсоўную работу,
каб не мазоліў вочы. Але Карл збірае каманду такіх жа выгнаннікаў і фрыкаў і пачынае займацца палітычна небяспечнай справай, якой ніхто не хацеў пераймацца. Крытыкі пра плюсы пішуць з захапленнем. Атмасфера скандынаўскага нуару з брытанскай палітычнай сырасцю і шэрымі калідорамі бюракратыі. Просто выдатная. Акцёрская гульня багатая. Звычайна Мэцью Гуда мы бачым у элегантных ролях. А тут ён ламае сваё звыклае амплуа, брудны і растрэпаны, як збітая сабака, але з норавам. Многія адзначаюць, што серыял прафесійна зроблены, візуальна прыгожы і мае тую самую упэўненую паўзу, якая дазваляе героям раскрыцца сапраўды глыбока. Але, вядома, ёсць і недахопы. Многія кажуць, што серыял цягнецца больш, чым трэба. 9 серый для адной справы нібыта зашмат. Некаторыя крытыкі адзначаюць, што Карл занадта змрочны і шмат крычыць на людзей. Адзін нават пазначыў, што гульня Гуда кампетэнтная, але нудная, не хапае сапраўднай харызмы. Назіраецца перыядычны перабор з «я зламаны герой». Самае смешнае, што адзін крытык прызнаўся, гэта ляніва сабраныя тропы, якія лепш працавалі ў іншых месцах. Але нягледзячы на ўсё, я быў захоплены. Ну што ж, часам так бывае, серыял не ідэальны, але, здаецца, цягне. Па выніку дэпартамент Q гэта дарослая крымінальная драма пра людзей, якія захраслі ў сістэме і ў сабе. Тут няма хуткіх перастрэлак і выразных фраз, але ёсць нізкі глыбокі рытм, як у сапраўднай трагедыі. І калі вы уловіце гэты рытм, то атрымаецца шоу з характарам і смакам да праўды. Так, часам дэпартамент Q выглядае як True Detective, але па-брытанску. З чаяваннем замест віскі і папкамі замест пляшак. І ў гэтым яго шарм. Павольны старт, але шчодрая ўзнагарода для тых, хто любіць разумны нуар з разбітымі героямі. Гэта быццам сябры, толькі без кавярні, амбіцый і арэнднай здольнасці. 5 герояў, якія не ўмеюць абыходзіцца з дарослым жыццём, уціснуліся ў дом аднаго з іх у далёкім ад гламуру Нью-Йорка раёне Квінс. І замест таго, каб шукаць працу ў глянцавых офісах, яны спрабуюць зразумець, як выпісаць чэк, не страціўшы годнасці. У цэнтры Самір, сарамлівы і сардэчны хлопец, які неяк кіруе гэтым бедламам. Іса – віхура эмоцый і сексуальнай свабоды. Яе хлопец Пол Бейкер, так яго заўсёды клічуць па поўным імені і ніхто не ведае чаму. Ён самы спакойны з усіх. Антон заводзіць сяброў нават сярод крымінальнікаў, а Білі, якая пакутуе ад стрэсу, адзінае, хто яшчэ думае пра будучыню. Камедыя вар'яцкая, часам абсурдная і нават нечакана шчырая. Пачынаецца ўсё крыху істэрычна, героі выглядаюць быццам мультперсанажы, але паступова шоу набірае форму. Можна нават сказаць, што гэта няспелы кавун. Трохі задавальнення, але трэба пачакаць, каб ён усё ж такі саспеў. Крытыкам спадабалася сумесь фарса, сатыры і характарнай камедыі. Героі, калі і не надта глыбокія, дык хаця б запамінальныя. Некаторыя моманты шчыра смешныя і адлюстроўваюць псіхалагічную разгубленасць сучаснай моладзі. Ёсць спроба высмеяць саміх сябе і пакаленне Z агулам. Але ёсць і сур'ёзныя недахопы. Галоўная праблема – персанажы недастаткова глыбокія, а іх гумар часам проста раздражняе гледача, а не смяшыць. Адзін крытык нават прызнаўся, што серыял часам такі знясільваючы, што хочацца паставіць яго на паўзу. Серыял, які яшчэ шукае сябе, так жа як яго персанажы. Ён нервовы, часам смешны, часам проста раздражняльны. Калі вы любіце хаатычныя камедыі пра маладых, якія не ўмеюць быць дарослымі і гатовы пацярпець пару серый, пакуль ён не знойдзе сваю форму, то спрабуйце. Але калі шукаеце нешта адразу гатовае і даведзенае да розуму, лепш пакуль пачакаць. Ва ўсялякім разе заўсёды можна перагледзець сяброў. Калі гэты серыяльны круіз здаўся вам цікавым, ведайце, у мяне ёсць яшчэ. На маім сайце яшчэ больш гуку, тэксту, думкі і калі хочаце, каб беларуская мова гучала і ў 4К, і ў міжрадковай цішыні, калі хочаце, каб гэта ўсё працягвалася, можаце падтрымаць мяне. Бо ў адрозненне ад HBO у мяне няма бюджэту на кастынг з 32 000 дзяцей.
толькі кава і гледачы, як вы. Вялікі вам дзякуй. Да сустрэчы.